Цяпер жа, калі няня прыбегла і сказала, што прыехаў сам Мікола Мартынавіч, Алечка замест радасці пачула нешта новае, дзіўное, зусім нядобрае. Было ёй ці то прыкра, ці то боязна. Чула, што будзе нешта дрэннае, благое. Быццам апала яе сэрца. Яна стаяла ў дзвярах пакоя, дзе жыла няня, глядзела ўздоўж па карыдоры, дзе з канца цямноты выходзіла вялікая фігура бацькі, аб нечым разважала і ведала адно. Толькі адно, што ёй боязна перад новым, невядомым. «Што, Алюся, не пазнала таты?» З пяшчотаю і негасцю і наплываннем асабліва вялікай любасці ў сэрцы пасля даўгога разлучэння сказаў Мікола Мартынавіч і далікатненька абшчапіў яе і пацалаваў яе. «Татусю, пазнала!» адказала яна і прытулілася да бацькі, але тое новае не пакінула яе. «Сцюдзёна табе, Алюся?» спытаўся стары, заўважыў, што яна не такая, як заўсёды, быццам мімаволі куксіцца. І калі выйшла жонка, ён, павітаўшыся, перш-наперш спытаўся, што гэта з Алюсяй, ці здарова яна. «Чаго ж ёй хварэць?» спакойна і нават трошку іранічна адмовіла матка. «Здарова, толькі непаседліва, нападалася за дзень, бо ў хаце не стыкаецца». Аля чула, што сказала матка, і падумала, як яна нялюба кажа, і з прыкрасцю чакала, што зараз яна пачне яшчэ хваліцца князем, што ён, напэўна, прыйдзе ў сваты.